Максим Гарэцкі. Дзве душы. Раздзел 5. На другі дзень ён не сустрэўся з Аляю. Яна паехала з маткаю на станцыю мінеральныя воды. Чакалі, што прыедзе Мікола Мартынавіч. У парку Абдзіраловіч знайшоў макасеевскую няньку з дзяцьмі і нейкі час пабыў з імі. Малодшы хлопчык паміж гутаркі аб прыезджанню татулькі сказаў: «А наш татулька вельмі не любіць таварышаў. І князь кажа, што яны хуліганы. Калі падрасцеш і пачнеш цяміць усё сам, дык пабачыш, Валя, што гэта можа быць не зусім так». «А чаму вы іх абараняеце? Князь казаў, што яны жалаванне ў афіцэраў адбяруць, а вы іх бароніце». Дзіцёнак памаўчаў. Відаць, ён меркаваў нейкае пытанне і не важыўся папытацца. «А любіце вы мужикоў?» «Люблю». «А я не. Яны ўсе вельмі дурныя». «Няпраўда, Валя». «А князь казаў, што праўда. Ён казаў, што за мужикоў толькі тыя афіцэры, каторыя самі з мужикоў». «Дык ты, Валя, думаеш, што і я з мужикоў, так? Ты хацеў спытацца ў мяне?» Хлопчык пачырванеў і ўтупіў вочы. «Я не ведаю», – шапарнуў ён. А Мікола Мартынавіч не прыехаў, і матка з Аляю зрабілі на другі дзень невялічкую вечарынку. Пры сустрэчы паміж слоў запрасілі Абдзіраловіча, але ён пасля вячэры забавіўся ў лазарэце. У страўні да яго падсеў вайсковы чыноўнік, вядомы латышскі актор-мастак, хворы на сухоты, звычайна негаварлівы надта чалавек. Ён пачаў распытавацца аб учорашнім сходзе беларусаў, запрасіў прапаршчыка да сябе ў палату, частаваў кавуном і вінаградам і даткнуўся яго палітычных паглядаў. «Вы з пэўнасцю спачуваеце бальшавікам?» – спытаўся ён. «Не», – адказаў Абдзіраловіч па шчырасці. «Мне не імецца веры ў магчымасць існавання самастойнай улады радоў нашага пралетарыяту і нагул камуністычнага ладу жыцця. Гэта пакуль утопія». У таго пайшлі па правай шчацэ плямкі, і ён раптам змяніў голас. «А, так», – працягнуў ён, – «значыцца, я вас нядобра разумеў. Мне пераказвалі з прыгоды вашага выступу на сходзе зусім што іншае. Значыцца, вы за хаўру з такімі ягамосцямі, як нашае сіяцельства, которое, колькі мне ведама, не дужа, аднак шануе вашую асобу і не адмовіцца бадай падставіць вам ножку хаця б у інтымных справах». Латыш нерваваўся. Абдзіраловіча кальнула. «Гэта другое пытанне. Але палітыку ўрада ў цяперашнім складзе я лічу справядлівай і буду ў разе патрэбы бараніць яе так, як належыцца салдату, і проці всякага ворага». «А, так», – ізноў працягнуў той і на сілу наўмысля усміхнуўся. «Ну, ведама, проці всякага ворага. Балазе ў радах гэтых ворагаў няма роднага або блізкага чалавека. Балазе і самі ж вымяркуючы, так сказаць, па адзнаках звонку белая костка». Каб не пасварыцца, Абдзіраловіч хацеў ужо ўцячы ад сухотніка. «Эх, добра пастукалі». «Зробце ласку!» – крыкнуў латыш. Адчыніліся дзверы, і дзяўчына-казачка, дагляданніца хворых, падала прапаршчыку сакрэтку. «Вам пасланец пісулечку прынёс». Ласкава прамовіла і прыхільна паглядзела яна. «Ігналік, прыходзьце зараз, чакаю, Аля». З радасным тамаваннем у сэрцы прачытаў ён і пачуў ізноў прыязнасць да раздражнёнага актора і трошку нейкую вінаватасць перад ім.
Даруйце, як ласка, прашу прабачэння. Пайду, з яснеючай усмешкай жмаў ён яго руку. Так, нічога. Не марнуйце часу, вам, здаецца, некалі. Без уважнасцю дзёна адказаў хворы. Абдзіраловіч ляцеў на крылі да макасеяў, аднак жа спазніўся. Тут ужо было многа каго, у той лічбе і князь. Ён сядзеў з гаспадыняй каля самавара і з паважным выглядам аб нечым гаманіў з ёю. Прапаршчык Кунст іграў на гітары. Аля і дзве малыя сястрычкі вярцеліся ў вальцу з афіцэрамі. Пакуль Абдзіраловіч падышоў да столу, князь паспеў адысці ў вугал, дзе быццам надта зацікавіўся нейкаю гравюраю. Гаспадыня сянне высакасэрда падставіла Абдзіраловічу руку і не сустрэла паўсёднымі жартамі, як ён дружыць з Алячкаю, і запрашаннямі пачаставацца. Толькі Аля, як скончыўся танец, угледзеўшы скоранька, падбегла да яго. Чорныя вочкі блішчэлі і казалі тое, што толькі ён і яна разумелі. Дзяўчынка з пяшчотаю шлёпала яго па руцэ, кажучы: «Нядобры, нядобры! Не можна так пазніцца. Мы з мамой учора бачылі вас у Пяцігорску 2 разы, а вы ніводнага разу не мелі ласкі заўважыць нас. Спачатку вы ехалі ў трамваю, потым ішлі з нейкімі таварышамі. Мама вельмі здзівілася, а мне ўсё роўна. Толькі не можна было падысці, шкода». І потым дадала, заглядаючы знізу ўглыб яго вачэй: «Сакрэтачку атрымалі?» «Ага», — адказаў ён нутраным з дрыжачымі ноткамі голасам і глядзеў на чорна-бліскучыя курчавыя пасмачкі. І незвычайна ясна зразумеў, якая ж дзяўчына яму блізкая, і як яна люба яму. Князь рана пайшоў, ён гэта прыкмеціў. Матка Алі быццам і не змяніла ласку, хоць і была якаясь ужо не ранейшая. Абдзіраловіч прагуляў вечар шчасліва і як ніколі. Скакаў з дзяўчынкамі, Алінымі сястрычкамі, сыграў для ўсіх штосьці на гітары з асаблівым мастацкім захапленнем. Астаўся з Алечкаю на балконе, глядзеў на ясныя зорачкі на далёкім небе за чорнаю спячаю грамадзінаю Бештау. Апавядаў некалькі падзей свайго жыцця, намаляваў ёй абраз свайго дзяцінства і маленства, развіваў планы на будучыню. Яна, далікатненькая і кволая, са збялелым у цямноце тварыкам, з любасцю слухала яго, паклаўшы яму на плечы свае рукі. Спачатку матка прыслала сястру з хвусткаю, а потым, каб гукнуць іх у пакоі, каб не застудзіліся.